Камерны драматычны тэатр з Вологды прывёз у Магілёў моноспектакль пад назвай «Гэта я, Эдит Піаф». У галоўнай ролі заслужаная артыстка Расійскай Федэрацыі Ірына Джапакова. Эдит Піаф застаецца легендай французскай музыкі і кіно. Пастаноўка створана паводле п'есы Ніны Мазур і мемуараў спявачкі. У яе жыцці было ўсё – беднасць і сусветныя войны, поспех і слава, трагічнае каханне і мільёны прыхільнікаў. І была музыка, якой Эдит аддавала ўсю сябе. Это вообще невероятно. Сыграть это невозможно. Спектакль недаром называется «Это я, Эдит Пиаф». Я пытаюсь примерить на себя эту судьбу. Ключевое слово «пытаюсь». И все, что соприкасается, все, что я могу заполнить собой, своей личностью, то заполняется. А зритель уже сам смотрит, насколько это совпадает с их образом Пиаф. У спектаклі гучаць песні. Артыстка Ірына Джапакова абыходзіцца без фанаграмы, спявае ўжывую. Чорная кашуля, чорныя туфлі і штаны. Сцэнічны вобраз актрысы просты. Яе рухі, інтанацыі, эмоцыі і позірк. Вось што стварае магію на сцэне. У спецыяльную праграму форуму былі ўключаны творчыя сустрэчы і майстар-класы педагогаў, драматургаў, артыстаў. Тэатразнаўца Кацярына Марозава правяла сустрэчу па тэме тэндэнцыі і пошукі сучаснага тэатра. Цікава, што гэта першы прыезд Кацярыны Барысаўны ў Беларусь. Яна выкладае ў ГІТИСе ў Маскве. Могилев останется в моем сердце навсегда, потому что мое знакомство с Белоруссией произошло не с Минска, столицы, а именно через Могилев. Хотя белорусский театр я встречала на разных фестивалях, и в этом плане у меня есть представление о том, в каких условиях и про что белорусский театр разговаривает, в каких условиях он живет. Фестываль «Март-Кантакт» – гэта магчымасць заявіць пра сябе, абмяняцца вопытам, ідэямі і думкамі з калегамі, атрымаць творчы зарад на далейшую працу.